Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Я вельмі спадзяюся, што вам на фоне не чуваць маёй пральнай машыны, бо я той самы геній, які спачатку уключае ўсю магчымую тэхніку апаратуру кватэры, а толькі потым успамінае, што яму трэба запісваць падкаст. І пральную машыну я паспела ўключыць, але я злавіла сваю руку над пасудамыечнай машынай, якая толькі-толькі ўжо занеслася над тым, каб націснуць кнопку «Старт», але потым успомніла пра тое, што, падкаст усё ж такі трэба зрабіць гэта. Таму пад акампанемент адной пральнай машыны мы пачынаем 120 выпуск падкаста. І я магу вас павіншаваць з тым, што пад канец красавіка няўжо мы нарэшце дабраліся да завяршэння падвядзення вынікаў майго чытацкага мінулага года. Сёння я з вамі дзялюся апошняй порцыяй найлепшых кніг, якія чытала летась, а ўжо ў наступных выпусках мы будзем з вамі знаёміцца з маім самым актуальным найноўшым прачытаным. Хаця ўсё роўна, якое яно актуальнае, калі я буду расказваць пра тое, што чытала з пачатку года, а студзень як бы быў 4 месяцы таму. Усё роўна, максімальна актуальна, наколькі магчыма. Але спачатку, як звычайна, я адкажу на вашыя пытанні, якія вы мне дасылаеце ў каментарыях на кастбоксе Ютубе, таксама ў Google формы і на пошту belleetpost@gmail.com. І, дарэчы, я вельмі люблю тыя пытанні, якія можна так умоўна акрэсліць як выдавецка-прафесіянальныя. Гэта ўсё тое, што звязана з кнігавыданнем, з падобнымі рэчамі. І вось пляшка піва здае якраз такое вельмі цікавае выдавецкае пытанне. І, дарэчы, я памятаю, што недзе, можа, тыдзень таму ці два я на падобнае пытанне адказвала іншаму чалавеку ў дырэкт выдавецтва ў інстаграме. Вітаю, такая ўяўная сітуацыя. Нейкае выдавецтва выдала кнігу. Наклад распрадаўся, перавыданне не плануецца. Ці існуе ўвогуле такая практыка, калі б чалавек мог звярнуцца ў гэтае выдавецтва з мэтай надрукаваць адзін ці некалькі асобнікаў, нават калі б іх кошт быў некалькі разоў большы за звычайны? Па-першае, мне вельмі цікава, што гэта за кніга, якая вам настолькі спатрэбілася. Але, на жаль, такая практыка немагчымая, і мне здаецца, што ў нас ніколі падобнага не здаралася, бо толькі само выдавецтва можа надрукаваць там дадатковы наклад пэўнай кнігі. І калі гэта пераклад замежнай кнігі, то дадрукаваць можна толькі калі ты ўпісваешся ў акрэслены ў дамове наклад. То бок, калі вы купляеце правы на пераклад першапачаткова, на пераклад і выданне нейкай замежнай кнігі, то ў дамове прапісваецца, які ў кнігі мусіць быць наклад. Плюс таксама там прапісваецца, якая вокладка павінна быць, таксама ці цвёрдая яна ці мяккая, і, напрыклад, калі вы падпісалі дамову толькі на цвёрдую вокладку, вы ўжо самастойна не можаце выдаць яе яшчэ ў мяккай. Вам трэба асобна стварыць яшчэ адну дамову, магчыма заплаціць нейкія дадатковыя грошы, і толькі тады вы будзеце мець магчымасць выдаць наклад кнігі яшчэ і ў мяккай вокладцы. І таксама асобна ў дамове звычайна прапісваецца магчымасць стварэння электронных і аўдыёверсій кнігі. І вось, калі скончылася ўся 1000 асобнікаў, якія былі прапісаны ў дамове, то тады ты падпісваеш новую дамову на чарговы наклад і зноў плаціш грошыкі. Таму гэта проста немагчыма ўзяць і надрукаваць пару асобнікаў, калі проста камусьці так захацелася. На жаль, такія выпадкі ў нас не здараліся. І таксама пляшка піва дзякуе за музычныя рэкамендацыі ў падкасце. Чарговы раз дзякую музычнаму падкасту Белліт. На гэты раз за наводку на песню гурта БН пра загінулых паэтаў. Адразу паслухаў і дадаў сабе ў плейліст. Дзякуй, Наста. Гэта вельмі прыемна. Дзякуй вялікі. Заставайцеся на хвалях музычнага падкаста Белліт, і ён далей будзе дзяліцца з вамі найлепшай музыкай. А пакуль я падзялюся песняй, якая наўрад ці спадабаецца вялікай колькасці маіх слухачоў, таму што ўсё ж такі не так шмат людзей вакол мяне, на жаль, слухаюць такую ж музыку, як і я. Але гэта песня, з якой я жыву ўжо апошні тыдзень ці трошкі больш, 2 тыдні. Карацей, зусім нядаўна выйшла новая песня ў аднаго з маіх улюбёных гуртоў Architects. Песня называецца Curse, і яна шыкоўная. Пакіну вам тут кавалачык, але калі вам цікава, то можете яе паслухаць цалкам. Але папярэджваю таксама, што гэта цяжкая музыка, якая, зноў жа, не ўсім людзям даспадобы. Далей зачытаю вам не пытанне, а проста прыемны каментары ад Таццяны. Прывітанне, Насця. Жыву ў Мінску, і мне не хапае беларускай мовы. Вельмі. І я так цешуся з таго, што напаткала ваш падкаст. Такая прыгожая мова ў вас і вельмі цікава слухаць. Іду па вуліцы, слухаю і атрымліваю асалоду. Дзякуй шчыры.
Ну а я атрымліваю асалоду, калі чытаю такія вашы каментарыі. Гэта заўжды неверагодна прыемна, гэта мяне вельмі натхняе і матывуе. І мяне часам пачынае падавацца, што падкаст я стварыла менавіта выключна з мэтай уздыму ўласнай самаацэнкі. І працуе гэта, па-мойму, проста выдатна. Далей пытанне ад чалавека з нікам М. Камар наконт падкаста з падвядзеннем вынікаў. У чаканні новага выпуску вырашыў пераслухаць які-небудзь выпуск, і ім аказаўся выпуск падвядзеннем вынікаў 2023 года. Падкажыце, можа ёсць жаданне пашырыць колькасць намінацый і зрабіць беларускі літаратурны Оскар? Мае на ўвазе гэткія намінацыі, як ілюстратарка года, вокладка ці афармленне кнігі, перакладчык, перакладчыца года і гэтак далей. Дзякуй за тое, што вы робіце, і чакаю новыя выпускі. Ну, па-першае, гэта проста такі кайф, калі вы пішаце, што ў чаканні новых выпускаў вы пераслухоўваеце старыя. Гэта проста бальзам мне на душу, і я разумею, што я сама так жа раблю з улюбёнымі падкастамі. Я ведаю, што вось недзе праз некалькі дзён мусіць выйсці новы выпуск гэтага падкаста, але мне хочацца паслухаць іх ужо цяпер, мне хочацца зноў пачуць гэтыя галасы, і таму я пераслухоўваю які-небудзь звычайна абсалютна выпадковы выпуск папярэдні. Таму гэта прыемна, што і мой падкаст для кагосьці таксама такі ж самы. І ведаеце, наогул гэтая ідэя гучыць суперцікава. Вось з намінацыяй перакладчык, перакладчыца года, мне падаецца, гэта трошкі цяжэй, таму што для гэтага пажадана прачытаць вельмі шмат з таго, што выйшла за год. А вось ідэя наконт таго, каб выбіраць ілюстратара ці ілюстратарку года, мне вельмі падабаецца, таму што для гэтага табе проста трэба візуальна паглядзець на вокладку. І мне падаецца, што калі з перакладчыкам перакладчыцай сёлета ўсё будзе ясна, у канцы года я назову перакладчыцай года выключна сябе, відавочна, няма іншых варыянтаў. Магчыма, калі нейкі пераклад выйдзе ў матыркі, магу і матырку кампліментаў адсыпаць, але наогул тут адказ відавочны. Таму дзякуй за ідэю, я сапраўды буду прыглядацца ў гэтым годзе яшчэ больш пільна да нашых вокладак, і ў сваім выніковым падкасці я зраблю намінацыю «Мой адказ анімпадыставу». Бо, як вы ведаеце, у нас у Беларусі ёсць прэмія імя Міхала Анімпадыстава акурат за найлепшую кніжную вокладку. Ужо сёлета быў абвешчаны шорт-ліст гэтай прэміі, калі не памыляюся, так ужо здаецца шорт-ліст. І я паспрабую зрабіць нейкі такі свой выбар, таму што не заўжды я згодная з вынікамі гэтай прэміі. Так што дзякуй вялікі за ідэю, я ўжо запісала яе сабе ў нататнік, каб дакладна ў канцы года пра гэта не забыць. І наступнае пытанне таксама ад таго ж чалавека. Падкажыце, можа ведаеце, чаму некаторых кніг няма на Гудрыц і як яны ўвогуле туды трапляюць? Не знайшоў валадара пярсцёнкаў і Слюнкова. Унутраны голас проста разрывае мяне ад таго, што не магу дадаць іх у спісы прачытаных. Дзякуй за вашу працу. Мне падаецца, што ў адным з папярэдніх выпускаў падкаста я ўжо пра гэта расказвала, але паўтаруся. Гудрыц такая штука, якая апошнім часам вельмі моцна змянілася. Наогул трэба пачаць спачатку, калі вы не ведаеце, што такое Гудрыц. Гэта такая умоўна сацыяльная сетка для тых, хто чытае кнігі. Гэта проста каталог кніг, зразумела, толькі назву кніг і вокладак, там нельга спампаваць нейкую кнігу. І гэта такі каталог, у якім вы можаце адзначаць, што вы прачыталі, што вы чытаеце цяпер, што вы будзеце чытаць. Можаце ставіць адзнакі, дадаваць свае нейкія водгукі, цытаты выпісваць, лайкаць тое, што чытаюць іншыя. Вось гэта наогул моя улюбёная частка Гудрыца. Як я ўжо жартавала, што дзяўчынка лайкае сняданак сяброўкі ў інстаграме, а жанчына лайкае прачытаныя сяброўкі на Гудрыц. Таму для мяне Гудрыц гэта такое вельмі важнае месца, дзе ёсць мае сябры, я бачу, што яны чытаюць, яны бачаць, што я чытаю, мы неяк там камунікуем, узаемадзейнічаем. І Гудрыц з нядаўняга часу забараніў дадаваць проста ўсім карыстальнікам любым новыя кнігі. Раней была такая магчымасць, ты проста ў любы момант мог заліць любую кнігу на Гудрыц. І зразумела, што ад гэтага ўзніклі вялікія праблемы, звязаныя з тым, што людзі проста рандомна дадавалі нейкую ерась, яны маглі неяк крыва дадаць кнігу, напрыклад, кніга, нармальная, звычайная, новая, існуючая кніга, але яны дадавалі яе
пераблытаўшы назву ці не дапісаўшы ўсё, заліўшы проста вокладку і назву без анатацыі, без колькасці старонак і гэтак далей. Ну, карацей, гэта ўсё было такім даволі хаатычным і неуніфікаваным, але пры гэтым у нас у беларускіх карыстальнікаў была магчымасць нармальна заліваць свае беларускія кнігі. І я заўжды гэта рабіла, таму што часта такое здаралася, што я была першым і дагэтуль, магчыма, адзіным чытальнікам некаторых кніжак на Goodreads. Але вось з нядаўняга часу цяпер у іх гэта могуць рабіць толькі бібліятэкары. І атрымаць вось гэтую пасаду бібліятэкара ты можаш толькі калі ты пройдзеш тэст на Goodreads. Для таго, каб прайсці тэст, табе спачатку трэба прачытаць увесь мануал, там даволі шмат старонак, і гэта такая інструкцыя па тым, як наогул дадаваць кнігі на Goodreads. Там вельмі шмат нюансаў, што будзе, калі дадаваць кнігу цыкла, а як іх правільна пазначаць, якая структура мусіць быць, як дадаваць кнігу да ўжо існуючай, калі гэта нейкае выданне, калі ёсць там арыгінальная кніжка па-ангельску, а ты хочаш дадаць, напрыклад, беларускі пераклад, як гэта ўсё мусіць выглядаць. Карацей, вельмі шмат нюансаў, але яны зрабілі гэта менавіта з мэтай, каб пазбегнуць вось гэтага хаосу і вось гэтай колькасці кніг-прывідаў, ці не ведаю, як іх назваць, калі проста чалавек дадаў нейкае абы што, ці дадаў, не ведаю, сваю графаманскую кніжку, якая нават ніколі нідзе не выдавалася, але вось ён захацеў, каб у яе была свая асобная старонка на Goodreads. Карацей, гэта даволі такое спрэчнае пытанне. З аднаго боку, я іх разумею і падтрымліваю, з іншага боку, беларусы згубілі магчымасць дадаваць свае кнігі. І цяпер, калі ты хочаш, каб нейкая кніга з'явілася на Goodreads, ты мусіш зайсці ў суполку бібліятэкараў Goodreads, стварыць у адпаведнай тэме на форуме новае паведамленне з запытам на дадаванне кнігі. Ты мусіш там па спецыяльнай схеме пазначыць усе неабходныя звесткі пра кнігу, гэта назва, аўтар, колькасць старонак, год выдання, выдавецтва і гэтак далей. І калі ты стварыў гэты запыт, то потым, як бы па ідэі, бібліятэкары, якія там прайшлі гэты тэст, якія перыядычна лазяць па гэтым форуме, яны мусяць адкрыць тваю гэтую заяўку і яе аформіць, то бок дадаць кнігу на Goodreads. Але сэнс тым, што замежныя бібліятэкары вельмі неахвотна будуць дадаваць кнігі з Беларусі. Ну, наогул, калі яны бачаць кірылічны тэкст, я думаю, што для іх гэта складана, яны нават не стараюцца. Мне здаецца, што ў мяне ніколі з маіх запытаў ніводнай кнігі не дадаў нейкі замежны бібліятэкар. Звычайна гэта робяць украінскія ці беларускія ці рускія бібліятэкары. Ну і сэнс тым, што беларускіх бібліятэкараў даволі мала. Мне пашанцавала, што ў мяне ёсць нават 2 такія чалавекі, якія могуць дадаваць мне кнігі на Goodreads, а я сама палінавалася праходзіць гэты тэст. Я некалькі разоў яго праходзіла. Там сэнс у тым, што ты можаш прайсці тэст толькі адзін раз на 24 гадзіны. І калі ты там зробіш пэўную колькасць памылак, то тэст лічыцца няпройдзеным. Ну і пытанні, зразумела, кожны раз мяняюцца. І вось я пачытала гэты мануал. Разоў 5, можа быць, патраціла на гэта 5 дзён. 5 разоў паспрабавала прайсці гэты тэст, у мяне штосьці там не атрымлівалася, і я ў выніку забіла. Усё, што трэба ведаць пра маю матываванасць. Але насамрэч трэба сабрацца сіламі, як толькі ў мяне будзе трошкі больш вольнага часу, не ведаю, хіба што на майскія святы, я паспрабую гэта зрабіць яшчэ раз, і ўжо тады буду больш настойлівай. І тады вы зможаце мне проста пісаць, што калі ласка, дадай нам вось гэтую кніжку. Я наогул тады проста буду штодзённа спрабаваць дадаваць хаця б па некалькі кніжак, каб проста на Goodreads набівалася база, бо мне вельмі хочацца, каб беларускія чытачы карысталіся гэтым сайтам, таму што ён сапраўды цудоўны і вельмі зручны, ну і проста не вельмі хочацца падтрымліваць расійскі лайфліп. Але пакуль што, на жаль, у сувязі з тым, што там можна спакойна любому чалавеку дадаваць кніжкі, ён выглядае, ну, трошкі больш фрэндлі для нас, для беларускіх чытачоў. Таму вось такія асаблівасці, чаму вы не можаце знайсці многія беларускія кнігі на Goodreads, таму што іх проста ніхто туды не дадаў. Дарэчы, наконт валадара пярсцёнкаў. Гэтая кніга на Goodreads дакладна ёсць, паспрабуйце пашукаць яе пад назвай «Братства пярсцёнка». Тады, хутчэй за ўсё, вам яе пакажа. Вось Слюнькова, здаецца, сапраўды няма. Я паспрабую зрабіць усё магчымае, каб гэтая кніга там з'явілася, таму на працягу наступных дзён пасля таго, як пачуеце падкаст, паспрабуйце заходзіць на Goodreads і пашукаць там гэтую кнігу. Наступны каментарый я атрымала на кастбоксе ад Віталя К.
Яшчэ раз дзякую табе, Наста, за адкрыццё для мяне летась Сергея Пясецкага. Прачытаў 8 яго кніг, усё, што ўдалося знайсці з перакладзенага на беларускую мову. З цікавасцю чакаю спецыяльнага выпуску падкаста пра пісьменніка, які па факце свайго нараджэння з'яўляецца маім земляком. І спачатку я тут агучу сваю думку пра зямляцтва. Вось я падумала пра тое, што вельмі цікава нарадзіцца ў нейкім невялічкім мястэчку ці вёсцы, і каб у гэтым жа мястэчку з вамі разам нарадзіўся які-небудзь знакаміты чалавек, тады ты можаш з гонарам паведамляць, што ты там з'яўляешся земляком Сергея Пясецкага. Бо проста калі ты нарадзілася ў Мінску, гэта вельмі сумна, бо, в прынцыпе, даволі шмат знакамітых людзей нарадзілася ў Мінску. Я магу расказваць пра тое, што па факце свайго нараджэння Альгерд Бахарэвіч з'яўляецца маім земляком. Але, пагадзіцеся, што гэта гучыць не так цікава. Ну і ўжо калі звяртацца да тэмы гэтага каментарыя, я вас вельмі разумею, бо я памятаю, калі я сама адкрыла для сябе творчасць Пясецкага, бо гэта было дзесьці на першым, магчыма, курсе універсітэта, мне проста хацелася прачытаць літаральна ўсё, што я знайшла ў інтэрнэце. Я, ў прынцыпе, тады так і зрабіла. І цяпер я маю такую магчымасць, у чымсьці нават раскошу, чытаць Пясецкага яшчэ і па-польску, так што чакайце, выпуск з цыкла асобы пра Пясецкага дакладна 100% будзе. І таксама я яшчэ задумалася, вось мне цікава, з якім аўтарам вы пазнаёміліся з маёй наводкі, і гэты аўтар стаў для вас чымсьці важным і значным, што вам там літаральна захацелася перачытаць абсалютна ўсе яго кнігі. Мне будзе вельмі цікава даведацца, вось якога пісьменніка я для вас так адкрыла. Неважна, беларускага, замежнага, проста, калі ласка, напішыце ў каментарыях, калі такі ёсць. Ну а цяпер мы пераходзім да новага выпуска, 120-го выпуска, у якім мы развітваемся нарэшце з маім мінулым чытацкім годам. І сёння я раскажу вам пра музей памяці, пра трывожных людзей, пра інсулін і здароўе і таксама пра дзіцячыя казкі. І пачынаем выпуск мы так вельмі урачыста з самай тытулаванай кнігі ў гэтым выпуску. Гэтая кніга ў 2023 годзе атрымала міжнародную букераўскую прэмію і стала першым раманам на балгарскай мове, які наогул яе атрымаў. Тут можна сумна дадаць, што ніводзін беларускі раман дагэтуль гэтую прэмію не атрымліваў. Зато ў нас ёсць нобелеўская. А ці ёсць нобелеўская ў болгар? Трэба падумаць. Пачакайце, мне трэба загугліць. Ну, наколькі я нагугліла, у Балгарыі сваіх нобелеўскіх лаўрэатаў па літаратуры няма, так што 1-0 мы тут перамагаем. Але пагаворым мы сёння пра раман Георгія Гаспадзінава, які называецца «Time Shelter», і выйшаў ён у арыгінале ў 2020 годзе. Я чытала мінулым летам англійскі пераклад, і я не ведаю, што там за творы яшчэ былі ў яго ў саперніках у той год, але гэтая кніга, безумоўна, вартая гэтай прэміі. Ну і здаецца, што гэта быў наогул другі мой раман у балгарскага аўтара. Першым быў беларускі пераклад кнігі Міхаіла Вешама «Англійскі сусед», які выходзіў у выдавецтве Логвінаў. Я вам думаю, што не адзін раз расказвала ў гэтым падкасце пра кнігу. І гэта цудоўная, смешная, вельмі духаўздымная кніга пра беднага брытанца, які пераехаў у балгарскае мястэчка і адразу аказаўся ўцягнуты ў справы мясцовых, якія вырашылі выкарыстаць замежніка проста на сваю карысць. Але ж, у параўнанні з тым творам, раман Гаспадзінава зусім не такі, ён вельмі сур'ёзны. Гэта кніга з глыбокім разглядам тэмы часу і памяці і наогул канцэпту памяці. І ў гэтым рамане галоўны герой нам расказвае пра доктара па імені Гаусцін. Гэта ягоны прыяцель і доктар-псіхіятр-герыятр, які выкарыстоўвае свае веды для лячэння людзей, якія пакутуюць на дэмэнцыю або хваробу Альцгеймера. І Гаусцін стварае для іх бяспечныя прастору і час. Прастору, якая вызначаецца іх душэўным станам, і час, які ў іх асацыюецца са шчасцем. У яго так званай клініцы мінулага, вось у гэтым Time Shelter у Цурыху, ёсць старанна прадуманыя пакоі, і кожны з пакояў уяўляе сабой адно з дзесяцігоддзяў гісторыі. У клініцы ёсць некалькі паверхаў, і кожны паверх узнаўляе пэўнае дзесяцігоддзе мінулага, напрыклад, 50-е, 60-е, гэтак далей. І гэтыя пакоі, яны імітуюць мэблю, песні, сленг, навіны і наогул агульны настрой той эпохі. І наш герой-апавядальнік дапамагае доктару купляць розныя прадметы і памятныя рэчы, якімі, уласна, гэтыя памяшканні абстаўляюць. Ад насценных календароў за розныя гады да радыё, цыгарэт і шакаладу. І гэта ўсё для таго, каб узнавіць мінулае, якое адпавядае ўспамінам пацыентаў. Такое абароненае мінулае.
І па меры таго, як клініка пашыраецца, у яе ўводзіцца новае дзесяцігоддзе, Агусцін дакладна прачувае набліжэнне той эпохі, калі людзі, спрабуючы неяк вырвацца са свайго цяперашняга жыцця, добраахвотна захочуць вярнуцца ў той час і месца, дзе яны пачуваліся найбольш задаволенымі або адчувалі сябе ў найбольшай бяспецы. І гэта пачынаецца з таго, што Агусцін дазваляе чальцам сям'і і сябрам суправаджаць пацыентаў, каб яны пачуваліся як дома і маглі даведацца падрабязнасці іх жыцця. І вось першапачаткова гэтая клініка задумвалася як месца для людзей сталага ўзросту. Але пазней усё больш маладых людзей туды пачынае трапляць. Ну і ўзнаўленне мінулага ў клініцы часам можа даходзіць да абсурду. Напрыклад, там ёсць такі цікавы эпізод з пацыентам, за якім калісьці сачыла сацыялістычная дзяржава, і цяпер ён знаходзіцца ў гэтай клініцы, і яго там наведвае той самы ўрадавы агент, якому было даручана сачыць за ім дзесяцігоддзі таму. Вось для чалавека чамусьці гэты час уяўляецца максімальна зразумелым, блізкім і бяспечным. Ну і з часам праект вось гэтай клініка мінулага становіцца проста настолькі паспяховым, што яго даводзіцца адкрываць для больш шырокага колу кліентаў, для грамадзян, якія не пачуваюцца як дома ў сучаснасці. Вось як я ўжо казала раней, туды цяпер трапляюць не толькі людзі сталага ўзросту, але проста усе, хто толькі хоча аказацца ў нейкім іншым моманце, але толькі не цяпер. Яны проста не слухалі падкаст «Белліт» выніковы і не ведаюць, што найлепшы момант гэта цяпер. Таксама да эксперыменту далучаюцца цэлыя раёны, нават гарады. І ўрэшце краіны праводзяць рэферэндум пра мінулае ў межах такога маштабнага праекта гістарычнай рэканструкцыі. Усё проста. Калі ў вас няма будучыні, вы галасуеце за мінулае. Часткова раман чытаецца як крытыка сучаснай палітыкі, якая выкарыстоўвае настальгію, спрабуючы прадаць пэўную павестачку. Вось усе гэтыя ў Расіі вельмі папулярныя майкі пра СССР, якія носяць людзі, якія, судзячы па ўзросце, дакладна маладзейшыя за мяне, а ўжо калі я не нарадзілася ў СССР, дык яны дакладна. Но ў рамане ў прыватнасці падкрэсліваецца несправядлівасць таго, што насельніцтва, якое старэе, дыктуе будучыню тым, хто яшчэ не нарадзіўся. Старэючыя людзі выбіралі гады сваёй маладосці, а маладым, якія тады яшчэ не нарадзіліся, даводзілася жыць у гэтыя гады. У гэтым была пэўная несправядлівасць – выбіраць час, у якім будзе жыць наступнае пакаленне, як уласна і адбываецца на ўсіх выбарах. І вы адчуваеце, што ёсць пэўны боль у тым, каб чытаць гэтую кнігу, калі ты беларус. Раман складаецца з 5 частак і круціцца вакол тэм страты, уцёкаў, кантролю і спынення часу, а таксама наступстваў выбару жыць мінулым замест таго, каб глядзець наперад і рухацца наперад. І спачатку тон рамана гэта такі сухі гумар, нейкія настальгічныя ноткі, але паступова абстаноўка і тон пераходзіць у антыутапічны і нават крытычны. То бок гэты раман я магу упэўнена аднесці нават да жанру антыутопіі. І мне падаецца, што гэта тая кніга, якую варта раіць вашым знаёмым старэйшага пакалення, дзесьці, 50+, магчыма, там, людзям узросту маіх бацькоў. Але таксама я раю вам і самім прачытаць гэты раман, бо ён чытаецца сапраўды вельмі знаёма і актуальна. Ну і таксама з мінулага выпуска падкаста я ўвяла такую традыцыю на Патрэоне, што да кожнага выпуска я далучаю якія-небудзь фота. Магчыма, гэта нейкі бэкстэйдж, ці фота кніг, ці фота месцаў, пра якія я расказваю ў падкасце. І вось гэтым разам у гэтым пасце вы ўбачыце фотаздымкі таго, дзе я купіла гэтую кнігу, уласна кнігарні, якой я купіла кнігу Георгія Гаспадзінава, ну і таксама трошкі абстаноўкі, у якой я гэтую кнігу чытала. Ну а далей, каб трошкі разбавіць сур'ёзныя тэмы, мы крыху пагаворым пра дзіцячую літаратуру. Сёлета ў нас у выдавецтве было такое прэміяльнае свята, таму што наша кніга «Мышыная каляда», якую напісаў Антон Францішак Брыль, атрымала прэмію цёткі за найлепшую кнігу для дзяцей і падлеткаў. І хоць цяпер красавік усё ж такі, заканчваецца красавік, да калядаў вельмі далёка, але я ўсё роўна вам раскажу пра кнігу, каб вы, у прынцыпе, на будучыню мелі яе на ўвазе, калі будзеце ў канцы года выбіраць падарункі. І ў гэтай невялічкай вершаванай кнізе з ілюстрацыямі Лізы Лянкевіч вядзецца гаворка пра маленькіх мышанятаў, якія на гарышчы зладзілі святкаванне калядаў. Аднойчы зімой гэтыя мышаняты не вельмі ведалі, чым сябе заняць, таму што зіма, навокал шмат снегу, асабліва не пабегаеш па вуліцы, і тады мышаняты вырашылі прагрызці сабе шлях у самы дальні цёмны кут гарышча, дзе даўно ніхто не бываў, і вось там яны знайшлі такі дамок з фанеры, у якім хавалася батлейка.
Але самі мышаняты не ведалі, што такое батлейка, што гэта за цуд такі. Таму яны паклікалі на дапамогу сваю бабулю. І бабуля ім расказала, што гэта такая старадаўняя забава. І акурат ужо набліжаліся каляды, таму мышаняты вельмі загарэліся гэтай батлейкай і вырашылі паставіць для астатніх мышак спектакль. І вось так здарыліся мышыныя каляды. І гэта кніга, гэта вельмі мілая, вельмі пяшчотная гісторыя, кранальная, з прыгожымі ілюстрацыямі. І мне падаецца, што на каляды для дзетак гэта просто цудоўны падарунак. Я магла б параіць гэтую кнігу, недзе гадоў з 3-4. Вось з гэтага ўзросту ўжо, ў прынцыпе, дзеці так цудоўна ўспрымаюць вершаваныя тэксты і нават, у прынцыпе, з 3-4 гадоў добра зразумеюць і сэнс гэтай кнігі. І таксама, паводле гэтай кнігі вы зможаце самі зрабіць са сваімі дзецьмі батлейку і паставіць яе, і такім чынам у кнігу урываецца такі трошкі і інтэрактыўны складнік. А сама кніга яшчэ ў продажы ў нас у выдавецтве, і таксама яе можна паслухаць у фармаце аўдыа на кніжным возе. Тэкст чытае Крысціна Дробыш. Спасылкі я вам пакіну, як звычайна, ў апісанні да выпуска. І другая дзіцячая кніга ў выпуску – гэта ўжо сапраўдныя казкі, таму што кніга так і называецца «Круглыя казкі». І напісала іх Надзея Ясмінска. Кніга выйшла ў 2022 годзе ў выдавецтве «Тэхналогія». Ілюстрацыі да кнігі намалявала Марыся Вярцейка. І вось калі ў папярэдняй кнізе ілюстрацыі мне спадабаліся проста цалкам і безумоўна, то тут у мяне захапленняў, на жаль, трошкі менш. Але для мяне ўсё ж такі першасны тэкст, а тэкст тут цудоўны. І ў гэтай кнізе змяшчаецца 7 невялікіх казак, і ў кожнай з іх дзейнічаюць цікавыя незвычайныя персанажы. Напрыклад, там ёсць Смоўжачка, якая вельмі любіла вандраваць і нават трапіла на каралеўскі баль. А зялёны апельсін здолеў змяніць колеры цэлага свету. Я вам у адным з выпускаў падкаста расказвала ўжо больш падрабязна пра гэтую кнігу. Яна ўсё яшчэ ёсць у продажы ў Мінску ў нас у кніжнай шафе. Таксама пакіну вам спасылку на пакупку ў апісанні да гэтага выпуска. Наступная кніга, пра якую мы пагаворым, дакладней пагавару я, гэта медыцынскі нон-фікшн. Таму шмат казаць я пра яе не буду, таму што я не настолькі кампетэнтны ў пытаннях медыцыны чалавек. І гэтую кнігу напісаў Джейсон Фанг, і кніга называецца, зараз будзе вельмі доўгая назва, «Код ожирения. Глобальное медицинское исследование о том, как подсчет калорий, увеличение активности и сокращение объема порций приводит к ожирению, диабету и депрессии». І вы па назве ўжо чуеце, што тэма даволі спрэчная, і мне падаецца, што б я тут не сказала, ўсё роўна знойдуцца людзі, якія будуць у каментарыях пісаць, што гэта не так. Арыгінал гэтай кнігі выйшаў у 2016 годзе. І вы наогул, я думаю, ведаеце, ўжо чулі пра тое, што я вельмі люблю чытаць медыцынскі нон-фікшн. Паколькі тэма здароўя, тэма наогул будовы чалавечага цела, чалавечага арганізма, функцыянавання гэтага мяне вельмі цікавіць. Бо мне падаецца даволі дзіўным, калі людзі цікавяцца нейкімі далёкімі рэчамі, умоўна, там, не ведаю, крыптавалюты, а пра тое, як уладкаваныя яны самі, яны нічога не ведаюць. І пра крыптавалюту яны могуць расказаць вам болей, чым пра тое, як сам гэты чалавек наогул уладкаваны. І плюс асобная тэма сярод маіх зацікаўленняў – гэта пытанне ежы, адносін з ежай і харчовых паводзін. Паколькі я сама прайшла праз разлад харчовых паводзін і магу сказаць, што ўсё яшчэ вучуся выбудоўваць гарманічныя адносіны з ежай. І гэтая кніга, акрамя ўласна назвы і анатацыі, мяне прывабіла сваім высокім рэйтынгам на Goodreads. Там 4,38 з 5, бо проста кніг наогул на гэтую тэму з цікавай назвай і з цікавай анатацыяй процьма. Але каб там яшчэ і напаўненне было добрае, вось гэта ўжо такая задачка з зорачкай. І ў працэсе змагання з разладам харчовых паводзін я чытала даволі шмат кніг па тэме. І гэтая кніга аказалася адной з найлепшых. Толькі шкада, што я прачытала яе ўжо пасля таго, як разабралася з уласнай праблемай. Але тым не менш гэта было даволі карысна, і яшчэ і з той прычыны, што гэтая кніга навуковым спосабам пацвердзіла мае эмпірычныя назіранні. І аўтар гэтай кнігі гэта канадскі ўрач-нефролаг. І не, гэта не неўролаг праз Ф. Я не ведала пра існаванне такой спецыяльнасці медыцыны, але нефралогія займаецца вывучэннем нырак, у прыватнасці нармальным функцыянаваннем нырак, захворваннямі нырак, захавання здароўя нырак і лячэння захворванняў. І асноўная тэорыя аўтара ў гэтай кнізе складаецца ў тым, што галоўная прычына атлусцення і павелічэння вагі – гэта складаны гарманальны дысбаланс, які ўзнікае праз высокі ўзровень інсуліну ў крыві. І таксама ў меншай ступені за набор вагі адказны высокі ўзровень картызолу.
Картызол гэта гармон стрэсу, і даказана, што празмерны стрэс таксама можа прывесці да павелічэння вагі. Ну а высокі ўзровень інсуліну з'яўляецца прамым вынікам няправільнага харчавання і на 95% з'яўляецца прычынай атлусцення. У кнізе аўтар сцвярджае, што атлусценне гэта не проста пытанне спажывання занадта вялікай колькасці калорый і недастатковай фізічнай актыўнасці, як прынята банальна лічыць. Я мяркую, што многія з вас сутыкаліся з такой праблемай, калі ты, здаецца, разумееш, што ў цябе даволі шмат фізічнай актыўнасці. Ты не проста там ходзіш 10 000 крокаў штодзённа, ты яшчэ там, магчыма, займаешся нейкім спортам, ты спажываеш, здаецца, няшмат калорый, але ўсё роўна вага стаіць на месцы і добра, калі не расце. Ну і аўтар вось кідае выклік гэтаму агульнапрынятаму перакананню, што павелічэнне вагі гэта выключна пытанне спажывання большай колькасці калорый, чым вы спальваеце. Ну і хаця спажыванне калорый і траты энергіі з'яўляюцца важнымі фактарамі, але аўтар сцвярджае, што гарманальны дысбаланс, які асабліва вось звязаны з інсулінам, уносіць больш істотны ўнёсак у атлусценне. І доктар Фанг мяркуе, што наш сучасны спосаб харчавання з высокім утрыманнем апрацаваных харчовых прадуктаў і рафінаваных вугляводаў акурат спрыяе узнікненню рэзістэнтнасці да інсуліну, што ў сваю чаргу прыводзіць да атлусцення і да павелічэння вагі. Ну і трэба трошкі патлумачыць вось гэтае складанае слова інсулінарэзістэнтнасць, бо доктар Фанг падкрэслівае яе ролю ў развіцці атлусцення. Наогул, інсулін – гэта такі гармон, які рэгулюе ўзровень цукру ў крыві. Але калі клеткі становяцца устойлівымі да інсуліну, то арганізм пачынае для кампенсацыі выпрацоўваць яшчэ большую колькасць інсуліну. І вось гэта можа прывесці да інсулінарэзістэнтнасці і да павелічэння назапашвання тлушчу і павелічэння вагі. І ў кнізе выкладзены падыход доктара Фанга да вырашэння праблемы атлусцення з дапамогай такіх спосабаў стратэгій, як інтэрвальнае халаданне, якое прадугледжвае чаргаванне перыядаў прыёму ежы з перыядамі халадання. І доктар тлумачыць, як гэта інтэрвальнае халаданне можа дапамагчы знізіць узровень інсуліну і таксама палепшыць абмен рэчываў, ну і ўрэшце спрыяць зніжэнню вагі. І не, у тэрміне інтэрвальнае галаданне ўсё ж такі ключавое не слова галаданне, таму што гэта не зусім галаданне і гэта не дыета. Вам не давядзецца некалькі сутак сядзець без ежы, бо проста наша чалавецтва вось уласна на гэтым этапе існавання, на якім мы цяпер знаходзімся, яно развучылася адчуваць голад. Вось проста самі для сябе падумайце і згадайце, калі вы апошні раз елі нейкую ежу, не таму, што прыйшоў час, ці там нейкія смаколікі ляжалі пад рукой, а таму, што вось вы сапраўды адчулі гэта ўнутры, вось гэты сапраўдны голад. Ну і таксама сучасная гэтая фітнес-культура, назовём гэта так, навязала нам такі міф пра тое, што трэба харчавацца дробнымі порцыямі вельмі часта. І так атрымліваецца, што чалавек наогул ніколі не адчувае голад, таму што ён пастаянна штосьці жарэ, штосьці закідвае сабе ў топку. І я разумею, што я не маю дастатковага ўзроўню ведаў, каб на такія тэмы разважаць, таму што я маю толькі тое, што чытаю ў кніжках, і тое, што я атрымліваю з уласнага досведу. І вось мой досвед гэта інтэрвальнае галаданне ў пэўнай ступені, гэта харчаванне 2 ці 3 разы на дзень з вялікімі перарывамі. Я не галадаю, я проста ем тады, калі я сапраўды адчуваю голад. І да гэтага я прыйшла не адразу. У мяне ў юнацтве былі перыяды дыет, пра якія вельмі смешна ўспамінаць, бо я спадзяюся, што ўсе адэкватныя людзі зараз разумеюць, што гэта фігня. Як паспяхова вы скінулі на дыеце, так паспяхова гэта ўсё праз нейкі час і вернецца. І я тут не кажу пра нейкія асаблівыя выпадкі, калі дыета сапраўды патрэбная па медыцынскіх паказаннях. Я гавару пра нас з вамі збольшага здаровых звычайных людзей. Ну, умоўна здаровых. Таксама у мяне быў перыяд харчавання і малымі порцыямі, і як вынік гэта разлад харчовых паводзін і такія пачатковыя ступені дысмарфафобіі. Ну і цяпер з маёй любоўю да кулінарыі, да ежы мне тыя часы проста вельмі страшна ўспрымаць. Ну і так у выніку я прыйшла да нейкага прымальнага да сябе метаду харчавання, да інтэрвальнага галадання, калі ты паспяваеш сапраўды стаць галодным. І ад таго, што ты пастаянна перакусваеш, у цябе звычайна адбываюцца вось гэтыя скачкі інсуліну ў крыві, якія ўзнікаюць з кожным прыёмам ежы. І чым менш гэтых прыёмаў ежы, тым менш гэты інсулін у цябе скокае, і гэта не прыводзіць да атлусцення і павелічэння вагі. Гэта ўсё вельмі проста. Ну, дакладней, гэта насамрэч больш складаныя медыцынскія канцэпты, гэта я тлумачу вось са сваёй званіцы максімальна дылетанцкай. Ну а гэтая кніга, яна паглыбляецца ў гісторыю даследаванняў атлусцення і дае ўяўленне пра фізіялогію назапашвання і метабалізму тлушчу. І доктар Фанг выкарыстоўвае сапраўды навуковыя звесткі і клінічны досвед у падтрымку сваіх аргументаў, што робіць кнігу і інфарматыўнай, і вельмі практычнай для тых людзей, якія, уласна,
зацікаўленне ў тым, каб ведаць і разумець сваё цела. І што я там казала ў пачатку, што я шмат не буду казаць пра гэтую кнігу, тому што гэта спрэчная тэма, і я ў ёй не спецыяліст. Я думаю, што вы ўжо ўсе запомнілі, што я брахло, і я не буду шмат казаць пра кнігу, значыць, што наступную гадзіну ў падкасці вы слухаеце толькі пра гэтую кнігу. Але гэтая кніга, на сапраўды, мяне вельмі моцна зачапіла менавіта на асабістым узроўні, таму я проста не магла абмінуць яе ўвагай, і калі вам таксама цікавая гэта тэма, то гэта сапраўды тая кніга, якая мае навуковую базу, якая мае добрыя водгукі як ад нейкіх крытыкаў з медыцынскай адукацыяй, так і ад простых чытачоў. Ну і таксама гэтая кніга, якую напісаў чалавек, які працуе ў гэтай сферы, мае нейкі клінічны досвед і ведае, пра што піша. Таму спадзяюся, што камусьці з вас гэтая кніга таксама прыйдзецца даспадобы і акажацца карыснай. Ну, спадзяюся, што размова пра інсулінарэзістэнтнасць, страшнае слова, яна не была занадта задроцкай, а цяпер мы пагаворым проста пра добры сучасны раман. На днях у інстаграме я бачыла такі рылс, дзе дзяўчына трымала ў руках кнігу, пра якую мы з вамі зараз пагаворым, якое супадзенне, а над кнігай быў тэкст: «Ты хочаш давесці мяне да слёз, але цябе завуць не Фрэдрык Бакман». Я падпісваюся пад кожным словам, і зараз мы з вамі пагаворым пра раман шведскага пісьменніка Фрэдрыка Бакмана «Трывожныя людзі». Гэтая кніга выйшла ў 2019 годзе. І я магу сябе назваць у пэўнай ступені нават фанаткай Фрэдрыка Бакмана, бо гэта адзін з тых аўтараў, якога я вельмі хачу бачыць па-беларуску. І я не супакоюся, пакуль мужчына па імені Уве не з'явіцца па-беларуску. І я вельмі моцна сумую, што не валодаю шведскай мовай, па-першае, каб чытаць гэтага аўтара на мове арыгіналу, ну і па-другое, каб самастойна гэтую кнігу перакласці. Таму пакуль што мне застаецца чытаць на даступных мне мовах і спадзявацца на тое, што, па-першае, з'явіцца чалавек, які захоча гэта перакласці, і па-другое, і мне падаецца найбольш важнае, што якое-небудзь выдавецтва ўласна захоча гэтую кнігу выдаць. Ну а пакуль мы з вамі пагаворым пра перадапошні 7-й раман Бакмана «Трывожныя людзі». І сюжэт гэтага рамана круціцца вакол няўдалага рабавання банка, якое перарасло ў сітуацыю з закладнікамі. І калі паліцыя спрабуе весці перамовы са злачынцам, яна высвятляе, што закладнікі ўяўляюць сабой разнастайную групу людзей, якія выпадкова прысутнічалі на праглядзе кватэры, калі адбылося рабаванне. І вось у гэтую кватэру, якую ўласна праглядалі, прабраўся рабаўнік банка, калі ўцякаў, і зачыніўся там разам з закладнікамі. І сярод закладнікаў знаходзіцца бацька і сын, цяжарная жанчына і яе партнёр, пажылая пара, маладая пара на мяжы разводу і загадкавы мужчына ў касцюме труса. І па меры развіцця гісторыі чытач даведваецца пра жыццё кожнага закладніка і таксама пра абставіны, якія прымусілі іх апынуцца ў гэтай кватэры ў гэты канкрэтны дзень. Праз серыю ўспамінаў і пераплеценых расповедаў раман даследуе складанасці чалавечых адносін, уплыў мінулых траўмаў і сілу спагада, якая дазваляе пераадолець рознагалоссі ў адносінах паміж людзьмі. І гэта гісторыя пра тое, як людзі спраўляюцца са страхам, з няўпэўненасцю, з трывогай і таксама пра нечаканыя сувязі, якія могуць узнікнуць у разгар крызісу. І фірмовая сумесь гумару і душэўнага болю Бакмана напаўняе гэты твор цеплынёй, чалавечнасцю, ствараючы вельмі кранальныя ўражанні ад чытання. І літаральна кожную кнігу Бакмана, мне падаецца, можна апісаць такімі словамі. І гэты раман пабудаваны як серыя ўзаемазвязаных эпізодаў, у якіх чаргуюцца цяперашняя сітуацыя з закладнікамі і, уласна, успаміны, якія раскрываюць нам перадгісторыю кожнага з персанажаў. І такі прыём нам дазваляе паступова збіраць разам своеасаблівы пазл таго, як перасякаюцца жыцці герояў і як яны разам апынуліся ў гэтай кватэры. І аказваецца, што многія з іх вельмі цікава пераплеценыя між сабой. І як вынікае з назвы, трывожныя людзі паглыбляюцца ў тэму трывогі і яе ўплыў на жыццё людзей. І праз разнастайнасць персанажаў, праз тое, што яны ўсе вельмі розныя, кожны са сваімі асаблівасцямі, Бакман даследуе розныя праявы трывогі, ад нейкай сацыяльнай трывогі і прыступаў панікі да сур'ёзнай экзістэнцыйнай трывогі і страху няўдачы. Раман прапануе нам спагадлівы і дэталёвы малюнак праблем псіхічнага здароўя, падкрэсліваючы важнасць спагады і разумення. І вы разумееце, чаму гэтая кніга таксама мне спадабалася, паколькі ў ёй зноў жа разглядаюцца тыя тэмы, тыя пытанні, якімі я, як чалавек трывожны, цікаўлюся.
І гэта кніга атрымалася для мяне такім ідэальным спалучэннем смеху і слёз, бо я вельмі люблю раманы, якія напісаныя з добрым пачуццём гумару, але ў якіх у той жа час закранаюцца даволі сур'ёзныя тэмы. Калі гэта не суцэльныя хіханькі-хаханькі, проста чысты стендап, а вось Бакман, ён акурат вядомы сваёй дасціпнасцю і гумарам, і трывожныя людзі гэта не выключэнне, бо нягледзячы на нейкую такую сур'ёзную тэму, гэта раман поўны смешных момантаў і разам з тым вельмі мудрых назіранняў. І вострыя дыялогі і часам нават чорны гумар дадаюць легкадумнасць вось гэтай напружанай сітуацыі з закладнікамі, што стварае такую цудоўную для мяне сумесь камедыі і драмы. Можна назваць нават гэтую кнігу цудоўным словам драмедзі, якое выкарыстоўваецца ў кінематографе. І гэта праніслівая, але адначасова гумарыстычная гісторыя, у якой даследуюцца тэмы сувязі, спагады і чалавечага досведу. І мне падаецца, што Бакман гэта наогул такі універсальны пісьменнік, якога вы, напрыклад, можаце параіць чалавеку, якога зусім не ведаеце. Вось калі вам трэба зрабіць там падарунак на таемнага Санту, камусьці незнаёмаму, і чалавек адзначыў, што любіць чытаць. Бо я сапраўды яшчэ не сустракала людзей, якія б негатыўна выказваліся наконт творчасці Бакмана. Раптам, калі ёсць такія сярод маіх слухачоў, калі ласка, раскажыце мне, я хачу вас убачыць. Ну і цяпер мне з твораў Бакмана засталося прачытаць толькі трылогію «Мядзвежы вугал» пра мястэчка Бьёрнстад, якое жыве хакеем і мясцовай юніёрскай камандай, і я прызнаюся, што гэты раман я ўжо пачынала чытаць, але мая любоў да хакею знаходзіцца ў нейкай адмоўнай пазіцыі, таму я проста не знайшла ў сабе сілы працягваць. Там хакею сапраўды было шмат, але мне здаецца, што любоў да аўтара ўсё ж такі мусіць неяк перасіліць нелюбоў да гэтага віду спорту, таму што ўсё ж такі гэтая кніга не пра хакей. Ну а ў рубрыцы экспрэс-рэкамендацый сёння будзе экранізацыя кнігі. І гэта той вельмі рэдкі выпадак, калі я спачатку паглядзела фільм, а кнігу яшчэ не чытала. Бо вы проста не ўяўляеце, колькі ў маім спісе на прагляд знаходзіцца фільмаў, якія я адкладваю менавіта з той прычыны, што я яшчэ не прачытала першакрыніцу, уласна, раман, там кнігу, паводле якой быў зняты гэты фільм. Але менавіта гэты фільм быў намінаваны на Оскар, таму кнізе ўсё ж такі давялося пачакаць. Але я да яе яшчэ дабяруся, яна ёсць у польскім перакладзе ў кожнай кнігарні тут у Польшчы, таму абавязкова яе прачытаю. Ну і што ж гэта за твор такі? Сёння мы пагаворым пра фільм Джонатана Глейзера «Зона інтарэсаў», які адсылае нас да аднайменнага рамана Марціна Эміса, апублікаванага ў 2014 годзе. І гэта такі сатырычны раман, дзеянне якога адбываецца ў выдуманай такой паралельнай версіі Асвенцыма падчас Другой сусветнай вайны. І ў гэтым рамане даследуецца жыццё розных персанажаў, якія ўдзельнічалі ў працы канцэнтрацыйнага лагера, у тым ліку нацысцкіх афіцэраў, іх сем'яў і палонных. І ўласна экранізацыя гэтага рамана на сёлетнім Оскары узяла 2 ўзнагароды. З менш важных гэта найлепшы гук, і асноўная ўзнагарода гэта найлепшы фільм на замежнай мове. І такім чынам гэты фільм стаў адным з 4 галоўных фільмаў на Оскары. Разам з «Аппенгеймерам», разам з «Хлопчык і птушка», здаецца так, гэты фільм Міядзакі называецца, дакладней, мультфільм. Ну і дакументалка «20 дзён у Марыуполі» таксама атрымала Оскар на гэтым сёлетнім уручэнні прэмій. І паводле сюжэту ў зоны інтарэсаў мы бачым такое паўсядзённае жыццё каменданта лагера і яго сям'і. Нават больш яго сям'і, чым яго самога, мне здаецца. І разам са сваімі 5 дзецьмі і невялікай колькасцю прыслугі Рудольф і Хедвіг Хёс жывуць у такім строгім, акуратным шматпавярховым доме. У іх ёсць вялікі сад з невялічкім дзіцячым басейнам, там ёсць вуллі, вялізная аранжарэя і кветнікі, якія даглядаюць вязні лагера. І самая страшная частка гэтага дома – гэта тое, што сад атачае высокая сцяна з калючым дротам, і скрозь дрот відаць дахі будынкаў лагера смерці. Гэта штосьці вось на ўзроўні, як жыць вось у гэтых мілых прыватных доміках побач з Акрэсціна. Я вось назірала за гэтымі домікамі і думала, як вось вам там жывецца? А вось як вам жылося там у 2020 годзе? У вас там на тэрыторыі прыгожа БС цвіце, але я не ведаю, я б хіба не змагла там жыць, я так думаю. Але тут яшчэ больш страшна, тут лагер смерці Асвенцым, і вось блізкасць іх дома і гэтых будынкаў лагерных выглядае проста жахліва, але насамрэч гістарычна так і было. Сапраўдная сям'я Хёса жыла вось у гэтым комплексе Асвенцым на паласе, на якой размяшчаліся розныя лагеры у раёне, які ўласна называўся «Зона інтарэсаў», вось адсюль назва твора. Ну і наогул гэты фільм
не пакідаў увесь час мяне без пачуцця трывогі, вось гэтай трывогі, бо па ходзе звычайнага жыцця гэтых даволі страшных людзей вы турбуецеся, што вось ужо цяпер вам пачнуць паказваць пакуты вязня канцлагера. Але замест гэтага рэжысёр працягвае засяроджвацца на паўсядзённым жыцці сям'і Хёсу. Ну і такім чынам, падкрэсліваючы паўсядзённасць і спакой сямейнага жыцця, рэжысёр падкрэслівае, наколькі банальны гэты свет, наколькі будзённы. І вось тут, дарэчы, успомніць філосафа Ханну Арэнд, якая ў сваёй кнізе пра суд над Адольфам Эйхманам, адным з арганізатараў Халакоста, называла гэта банальнасць зла. Вось так называецца ўласна яе кніга, якую я вельмі хачу прачытаць і маю на сваіх паліцах. І вось банальнасць зла — гэта тое, якімі словамі можна апісаць акурат гэты твор, і наогул, мне падаецца, любы твор падобнай тэмы. І кінакрытыкі пісалі ў сваіх рэцэнзіях, што, адаптуючы кнігу, рэжысёр адмовіўся ад большай яе часткі, ад большасці персанажаў, нейкіх сюжэтных ліній, і мне падаецца, што тым цікавей мне будзе прачытаць першакрыніцу Марціна Эміса. Ну і ў канцы выпуска раскажу вам колькі вясёлых гісторый з апошняга тыдня жыцця кнігарні Кнігаўка. Літаральна сёння да нас заходзіла дзяўчына, якая пыталася, ці варта чакаць 4-ю частку Гары Потара. Наогул, гэта, мабыць, самае папулярнае пытанне, якое я атрымліваю ў дырэкт выдавецтва пра тое, калі ўжо 4-й Поттер, ці чакаць нам. І так хочацца адказваць, што заўсёды варта чакаць, ніколі ў жыцці не губляйце надзею. І вось я сказала дзяўчыне, што мы працуем над гэтым, і тады яна мне выдала проста такую кранальную прамову. Яна сказала: «Ведаеце, я гэтую кнігу чытаю ўпершыню менавіта па-беларуску. Уяўляеце, як мне складана зараз чакаць 4-ю частку». І я вельмі выдатна яе разумею. Па-першае, я ёй зайздрошчу. Я ўжо не раз вам казала, што я вельмі зайздрошчу тым дзецям, ну і таксама, як бачыце, дарослым, якія Гары Потара упершыню ў сваім жыцці чытаюць на беларускай мове. Я, на жаль, была пазбаўленая такой раскошы, таму што нарадзілася ў 93-м, калі Гары Потара, па-першае, яшчэ наогул у планах не існавала, ну і калі я яго чытала, яго не існавала ў планах па-беларуску, нават у задумках, нават выдавецтва тады яшчэ не было, якое выдала гэтую кнігу, наша выдавецтва. І таму я вельмі моцна разумею гэты боль, калі ты хочаш даведацца з аднаго боку, што там адбылося, але ты не можаш сабе дазволіць зараз вось гэта ўсё кінуць, здрадзіць сваім прынцыпам і пачаць чытаць гэтую кнігу па-руску ці па-англійску. Дарэчы, па-англійску было не так страшна. Таксама некалькі дзён таму мы перавыдалі знакаміты раман Альгерда Бахарэвіча, знакаміты экстрэмісцкі раман, цяпер можна так дадаваць, «Сабакі Еўропы». І цяпер гэтая кніга прыгожа ляжыць у нас на паліцах, людзі звяртаюць на яе ўвагу, таму што яна даволі яркая, таксама тоўсценькая. І вось нядаўна мужык гартаў гэтую кнігу і чытаў тэксты ззаду вокладкі. А там ззаду на вокладцы указана тое, што кніга ўнесеная ў рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. І вось мужык чытае гэтыя тэксты і кажа мне: «Неправільна пішуць». Я гляджу на яго запытальна, і ён мне кажа: «Унесеная ў рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Это же на абложке надо пісаць, а не ззаді». Я подумала, што так, сапраўды гэта пэўная пазнака якасці. І далей на мяне запытвае: «А што там экстрэмісцкага, вы чыталі?» Я кажу, што нічога, хіба што непажаданае імя аўтара. І ён мне кажа: «Значит, не разбираетесь вы в экстрэмізме». Ну так, сапраўды, шмат у якіх рэчах у сваім жыцці я разбіраюся, але вось у экстрэмізме не, зусім. Ну і апошняя каротенькая гісторыя ўжо не з размоў з наведвальнікамі, а з такіх нашых унутраных выдавецкіх рабочых размоў. Якраз таксама гісторыя звязаная з сабакамі Еўропы, бо яшчэ да таго, як кніга выйшла, мы думалі пра тое, ці варта ў нас у кнігарні размясціць плакаты пра тое, што гэтая кніга хутка будзе. Бо калі вы былі ў нас у кнігарні, то бачылі, што ў нас вісяць дзве такія рамкі, і там мы размяшчаем анонсы будучых кніг. І мы думалі, ці варта рабіць плакат на сабак. І Янушкевіч тады кажа, што «Усё, значыць, сёння сяду за плакат». Я задумалася і кажу яму: «У Беларусі гэтая фраза мае зусім іншы сэнс». І сапраўды, стала нават неяк трошкі сумненька, але у выніку плакат мы так і не зрабілі, але кніга ўжо ў продажы, можаце яе купляць. І зноў жа папярэджваю, што гэтая кніга ўнесеная ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, таму мы не нясём адказнасць
за тое, што вы замовіце гэтую кнігу ў Беларусь, дакладней, за гэта вы самі несеце адказнасць, але за тое, што яна да вас дойдзе, ну, у гэтым, карацей, мы абсалютна не ўпэўненыя. Але, карацей, не рызыкуйце, калі вы ў гэтым не ўпэўненыя. Мы папярэджваем, што пасля таго, як яна перасякае мяжу, мы проста абсалютна за гэтую кнігу адказнасці не нясём. Як і не нясём адказнасці за ваш далейшы лёс, на жаль. Такія вось дысклеймеры ў наш час абавязковыя. Ну што ж, вось гэта што ж у адно слова з шы на канцы. Менавіта так мне хочацца скончыць сённяшні выпуск, бо я адчуваю, як камень з маёй душы проста зваліўся і пакаціўся кудысьці далёка. Бо нарэшце я расказала вам пра усе найлепшыя кнігі, якія чытала ў мінулым годзе. І цяпер магу расказваць вам пра штосьці абсалютна новае. Я ўсё ж такі яшчэ буду звяртацца да тых кніг, якія чытала летась, у наступных выпусках расказваць пра штосьці, пра што яшчэ не паспела, але ўжо гэта будуць не самыя топавыя кнігі, проста вартыя ўвагі. Ну і таксама трошкі хачу вам тут у канцы прарэкламаваць, што калі вы падпісант на Патрэоне, то ўжо маеце магчымасць паслухаць чытацкія дзённікі. Так, чытацкія дзённікі вяртаюцца, іх не было колькі, амаль паўгода. Я зноў узнавіла гэтую рубрыку вельмі актыўна, настолькі актыўна, што адзін выпуск ужо запісаны, а другі ўжо ў працэсе. І ўжо цяпер на Патрэоне вы можете знайсці чытацкі дзённік, у якім я чытаю кнігу Артура Клінава «Шклатара». І нагадаю вам, што чытацкі дзённік — гэта такі фармат, які я прыдумала спецыяльна для Патрэона, дзе я ў адным выпуску чытаю адну кнігу і адразу па меры чытання дзялюся з вамі нейкімі думкамі адносна гэтай кнігі. Ну і ў канцы як бы падсумоўваю змест, свае ўражанні і гэтак далей. І вось усяго на Патрэоне было 4 выпускі чытацкага дзённіка, нядаўна дадаўся 5 пра Шклатару, і ўжо цяпер я записываю 6 выпуск, прысвечаны раманам Валерыя Гапеева з серыі «Вольнеры». У нас летась выходзіла першая кніга «Вольнеры», пра 200, і вось нядаўна мы выдалі другую частку «Вольнеры бясконцы дзень». Гэта такое падлеткавае фэнтэзі. Ну, у прынцыпе, па змесце я гэтую кнігу раіла б дзецям, ну, гадоў з 14. Яна, у прынцыпе, даволі лёгка чытаецца ўжо з такога ўзросту, але і дарослым, я думаю, што калі вы любіце чытаць падлеткавую літаратуру, таксама зойдзе. Прынамсі, мне яна чытаецца вельмі лёгка. Ёсць нюансікі, але пра ўсе гэтыя нюансікі я раскажу у чытацкім дзённіку на Патрэоне. Ну і таксама, калі ўжо буду расказваць пра гэтую кнігу для звычайнага выпуска. Гэта такія затравачкі, каб натхніць вас падпісвацца на мой Патрэон для таго, каб падтрымліваць гэты падкаст. Вялікі дзякуй усім патронам на Патрэоне, бясконца, не стамлюся паўтараць. Вы супер звыш людзі, як і, ў прынцыпе, усе слухачы майго падкаста. Я ўсіх слухачоў свайго падкаста люблю аднолькава, паверьце. І тых, каго ведаю, і тых, каго не ведаю, вы ўсе для мяне неверагодна каштоўныя людзі. Ну а таксама з цікавага, што чакае вас у гэтым падкасце ўжо не ў патронаўскай частцы, а ў частцы для ўсіх, гэта чарговая сходка кніжнага клуба «Нягош», для якога мы чытаем кнігу Тадэвуша Даленгі-Мастовіча «Кар'ера Мікадзіма Дызмы». Гэты выпуск ужо зусім хутка, таксама можаце рыхтавацца чытаць гэтую кнігу. Я ўжо атрымала ад некаторых з вас водгукі на гэтую кнігу, якую я зачытаю ў тым выпуску. Таму таксама рыхтуйцеся і ўдзельнічайце разам з намі віртуальна ў чарговай сходцы КК «Нягош». Ну а таксама далей вас чакаюць звычайныя выпускі, дзе я дзялюся апошнім прачытаным, ствараю, магчыма, нейкія падборкі з апошняга прачытанага і проста расказваю вам пра сваё літаратурнае жыццё гэтага года. Дзякую вам, што сёння былі са мной, трошкі не дацягнула хранаметраж гэтага выпуска да гадзіны, але штучна не буду яго расцягваць. Я, ў прынцыпе, сказала вам усё, што хацела. На сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст «Белэліт». Да сустрэчы!